Працягваем першую лекцыю пад назвай «Дакумент і міф» з цыкла лекцый, прысвечаных 110годдзю кнігі Элізы Ажэшка «Глорія Віктіс». Пагаворым цяпер пра навелу «Глорія Віктіс» як пра міф. Ці магчыма стварыць адначасова і казачную, фантастычную гісторыю і уплесці ў яе міфы старажытнай Грэцыі і сапраўдную гісторыю старажытнага Рыма і біблейскія сюжэты біблейскіх герояў, і пры гэтым, каб гэта была гісторыя сапраўдная, заснаваная на рэальных падзеях. Так шмат, здавалася б, складзена ў адно, тым не менш Эліза Ажэшка гэтай сваёй навелай даказвае, што такое магчыма. І не проста магчыма, а магчыма зрабіць гэта на найвышэйшым узроўні. Навелай «Глорія Віктіс» Эліза Ажэшка стварае найпрыгажэйшую у літаратурным свеце хімеру. Хімеру у лепшым значэнні гэтага слова. Пачынаецца яна як казка, як фантастычная казка. Гуляў па свеце вецер, лятаў па прасторах зямлі. 50 гадоў, роўна 50 гадоў ён не быў на літоўскім палесе, і вось ён прыляцеў на гэтую зямлю. Ён ведае, што тут няма ніякай для яго перашкоды, акрамя хіба лесу, таму што палеская зямля спрэс гладкая, роўная, там няма ніводнага курганка, ніводнай гары, некага ўзгорка і высокіх гарадоў, за якія мог бы зачапіцца ён сваімі крыламі, таксама няма. І вось адзіная перашкода, адзінае, за што ён мог бы зачапіцца, гэта лес. І лес даў не сябра ветра. Лес і вецер знаёмыя. Вецер любіць абдымаць ствалы дрэваў, вецер любіць слухаць шэпты дрэваў, траў, кустоў і гэтак далей. І вось ён прылятае праз 50 гадоў на палескую зямлю, сустракае лес, і, як піша аўтар, адзінае, што можа хавацца ад ветру ў лесе, гэта яго таямніцы. Але у гэтага лесу ад ветру таямніц няма. Гэты лес гатовы расказаць ветру ўсе свае падзеі, якія адбываліся сярод гэтых дрэў, кустоў, траў, кветак і гэтак далей. Але вецер усё ж заўважае тое, за што можа ён зачапіцца. Ён раптам заўважае вялікі курган. І гэта выклікае яго здзіўленне. Адкуль на гэтай гладкай зямлі курган? Прырода такое не стварыла. Гэта створана рукамі чалавечымі. Што гэта за курган? І вецер патрабуе, моліць, просіць, каб лес як мага хутчэй расказаў, што гэта такое, што тут адбывалася. Вецер адчувае тут пах крыві і ведае, што вельмі доўга зямля усмоктвае ў сябе кроў сваіх дзяцей, людзей. Ён адчувае, што тут дыханне смерці яшчэ да гэтай пары пануе. Ён ведае, што і гэтае дыханне таксама не вельмі хутка праходзіць. І вось ён патрабуе ад лесу расказаць гэту гісторыю. І лес, а дакладна стары, барадаты, дуб, такая сталая бяроза са сваімі доўгімі косамі, па якіх часта сцякаюць росы, слязінкі, і елка, самае высокае дрэва ў гэтым лесе. Елка, трэба яшчэ ведаць, што па-польску елка мае мужчынскі род, і толькі ў беларускім перакладзе гэта елка яна, але на самой справе, калі чытаць гэта па-польску, то гэта страж, самы высокі страж лесу у такім шчыце, таму што елка не ў лісцях, елка ў іголках, і гэта сапраўдны шчыт. І шлем у яе, і шчыт у яе, і гэта ён, гэта свярк, елка па-беларуску. Вось гэтыя лясныя стварэнні расказваюць ветру гісторыю, а яшчэ званочкі, а яшчэ шыпшына,
Ветер пытаецца, што гэта за курган, і заўважае крыжык, вялікі курган і маленькі-маленькі крыжык. І ён пытаецца, а чаму курган такі вялікі, а крыжык такі маленькі. І вось гэтыя лясныя жыхары, лясныя істоты распавядаюць яму: так, крыжык такі маленькі, а гэты курган утрымлівае ў сабе шмат-шмат загінулых, шмат людскіх сэрцаў, якія згарэлі за сваю радзіму. Вецер зноў здзіўляецца, столькі тут людзей пахавана, магіла безыменная, і яму даводзіць дрэвы, што так, на свеце ёсць магілы ушанаваныя і неушанаваныя, героі вядомыя і невядомыя. Тым самым Эліза Ажэшка, можа быць, уводзіць, яна вельмі часта ў яе, амаль у кожным творы прысутнічаюць матывы хрысціянства, і тут яна, прынамсі, так прачытваецца. Яна тут захоплівае тэму святасці, якая не заўсёды вядомая. Мы не заўсёды можам ведаць, які чалавек быў святым. Некага мы успрымаем як кананізаваную персону, як святога чалавека, але нашмат больш у гісторыі нашай планеты было такіх людзей, якія таксама былі б святымі, але яны, іх лёсы, іх паступкі, іх учынкі увогуле засталіся незаўважанымі. І вось што самае важнае, вось гэта ступень святасці, калі гэтай святасці нават не заўважылі, гэта, напэўна, найбольш каштоўнае і найбольш дарагое у нашай духоўнай гісторыі, гісторыі нашай планеты ўвогуле і нашай зямлі у прыватнасці. Як бачым, з ветрам размаўляюць жывыя істоты. Званочкі расказваюць, што толькі яны на працягу 50 гадоў вызвоньваюць жалобную малітву па памерлых, якія загінулі ў бітве, якая адбылася на гэтай паляне. А шыпшына адрывае ад свайго рубінавага сэрцайка пялёстачак і таксама кідае на траву на гэтым кургане і распавядае, што толькі яна на працягу 50 гадоў асыпае сваімі пялёсткамі, то есть ускладае кветкі на гэтую магілу. Магіла застаецца безыменнай. І вось гэтыя істоты паступова расказваюць тое, што адбылося на гэтай паляне, што аднойчы прыйшлі на гэтую паляну людзі, вясёлыя, маладыя, гарэзлівыя, не толькі прыйшлі, але і прыехалі з тупатам коней. Яны тут весяліліся, зноў жа мы працягваем гэту тэму весялосці пры такіх трагічных падзеях. Гэтыя маладыя людзі, што яшчэ вельмі каштоўная думка, якую даводзіць Эліза Ажэшка, яны не мелі ў сабе вайны. Ідучы на вайну, мы ведаем гэты выраз, ідучы на вайну, трэба браць вайну з сабой. У гэтых людзей вайны з сабой, у іх унутры вайны абсалютна не было. Адзін з герояў, можна сказаць, галоўны, тут нават, ведаеце, такая гэта літаратурная хімера, што нават і галоўнага героя не вылучыць, таму што і вецер галоўны герой, і лес галоўны герой, і бітва галоўны герой, і Марысь Тарлоўскі, пра якога я зараз буду гаварыць, галоўны герой. Дык вось адзін з герояў, Марысь Тарлоўскі, маленькі, ён створаны, аўтарка падкрэслівае гэта некалькі разоў, створаны не для бітвы, не для вайны, ён створаны для абсалютна мірных дзеяў. Ён маленькі ростам, маленькі сваім целаскладам, такі ці то хлопец, ці то дзяўчына, бела-ружовы твар, маленькія ручкі, слабенькі, але ён створаны для вялікіх учынкаў, для мірных вялікіх учынкаў. Аўтарка падкрэслівае, што ён мог бы заняць вялікую пасаду ў навуковым свеце, быць вучоным, таму што ён праяўляе сябе як натураліст. Ён у лесе, Бяроза ўспамінае, што седзячы каля яе, ён у лесе кожную кузурачку, кожны лісцік, кожную галіначку, кожную кветачку ведаў, што расказаць, і распавядаў сваім таварышам, што гэта такое, і шукаў, і збіраў. Вось чым ён быў апантаны. Ён
Ён мог бы выкладаць ва ўніверсітэце, але ён стаў звычайным школьным настаўнікам. І калі б не гэтая бітва, працягваў бы быць настаўнікам. Тут яшчэ адзін патаемны пасыл Элізы Ажэшкі. Сапраўдныя справы робяцца не там, дзе кар'ера, пасада, званне, навуковыя ступені, а там, дзе чалавек займаецца сапраўды рэальнай справай, якая дапамагае людзям. А гэта можа быць і універсітэцкая кафедра і пасада прафесара, і можа быць пасада вясковага настаўніка, якую выбраў гэты Марысь Тарлоўскі. Ён маленькі толькі сваім целам, паўтарае Эліза Ажэшка, але не сваімі намерамі, сваімі жыццёвымі памкненнямі і поспехамі. І вось ён апынаецца у зусім іншым асяродку, там, дзе трэба яму ваяваць. Яшчэ адзін герой гэтага твора Фелікс Ягмін. Яго Рамуальд Траўгуд прызначыў камандзірам конніцы. Фелікс Ягмін мае некалькі разоў, ён згадваецца яшчэ ў іншых творах. Дарэчы, у навеле Глорія Вікціс ён просты Ягмін, тое, што ён Фелікс, мы ведаем з іншых навел. Я распавядала ў першай частцы, што усе гэтыя творы чытаюцца як мазаіка. У адным мы ведаем імя, у другім мы ведаем прозвішча, і толькі прачытаўшы ўсе 5, мы складаем поўную карцінку. Ніякая адна навела не дасць нам поўнай карцінкі. Таму чытаць трэба ўсю кнігу. Вось. І Фелікс Ягмін поўная супрацьлегласць Марысю Тарлоўскаму. Гэта высокі, мужны, магутны такі целаскладам. Як апісвае яго Ажэшка, з выгляду целам ён Геркулес, а тварам рымскі Сцыпіён. Вось тут мы ўжо бачым хімерызацыю. Геркулес – герой грэчаскага міфа. Рымскі Сцыпіён – гэта рэальная персона з старажытна-рымскай гісторыі. І у той сцэне, апошняй сцэне, апошніх хвілін жыцця Ягміна Эліза Ажэшка ператварае яго яшчэ і ў анёла. Яна апісвае, як у яго за спінай узніклі крылы. То есть вось ужо тры у адным. І пры гэтым гэта звычайны чалавек са сваімі звычайнымі перажываннямі. Аднойчы на паляне ноччу, калі ўсе ўжо спалі, а гэтыя двое, Марысь Тарлоўскі і Фелікс Ягмін, спаць не маглі, яны разважалі пра тое, што ёсць чалавецтва, ці дойдзе яно калі-небудзь да такога часу, калі чалавек чалавеку будзе чалавекам, калі ягняты будуць спакойна спаць побач з ільвамі. Яны мараць пра такую будучыню, і яны разумеюць, што яны далучаюцца да справы, якая наблізіць гэтую будучыню. І зноў жа Эліза Ажэшка некалькі разоў на працягу і гэтага, і іншых твораў паўтарае, што хоць тут поспеху яны не дасягнуць у гэтых бітвах, у гэты час, у гэтым паўстанні, але яны пасеюць зерне не толькі надзеі на тую будучыню, пра якую яны мараць, але і зерне ўжо канкрэтнага сапраўднага поспеху. І кожнае такое дзеянне прыблізіць гэтую будучыню, таму што галоўнае ёсць ідэя з надзеяй або без надзеі, але галоўная ідэя. Ідэі прарастаюць, і ідэі здзейсняюцца. Мы памятаем гэтую цытату пра мроі і надзеі з навелы Яны. І вось яны абмяркоўваюць сітуацыю, не так, можа быць, сказала. Яны, адзін з іх цытуе Гарацыя, нібыта, калі Праметэй ствараў чалавека, то вот гэтую першародную гліну ён замяшаў шмат усяго кепскага, і хцівасці, і хітрасці, і розных такіх рысаў не вельмі хорошых, і таму у чалавеку прысутнічае і добрае, і кепскае. І таму, можа быць, таму нават, калі чалавек, ідучы на справядлівую бітву, наносіць раны іншаму чалавеку,
яго душа, ён можа нанесці рану іншаму чалавеку, таму што у яго гліне, у яго першаснасці ёсць магчымасць такое зрабіць, але тым самым ён наносіць раны і самому сабе. І гэта азначае, што вайна, любая бітва – это просто нешта настолькі ненатуральнае, што не павінна ўвогуле існаваць. Тым не менш, гэта існуе. І вось гэтыя маладыя людзі, гэтыя хлопцы, якія яшчэ не бачылі жыцця, яны вось пра што разважаюць. Яны разважаюць пра тое, што яны не хочуць ваяваць, яны не хочуць наносіць раны нікому, ні ворагу, самаму значнаму ворагу, хай сабе, ні за якія ідэі яны не хацелі праліваць нічыю кроў, але яны вымушаны гэта рабіць. У іх няма вайны. Вайна – гэта жудасць, гэта пачвара, але яны павінны самі уключыць у сабе вось тое ад Праметэя кепскае, якое павінна дапамагчы ім здзейсніць іх, рэалізаваць іх ідэю, здзейсніць іх намаганні, памкненні. Вось у такіх размовах праходзяць іх дні. Трэба яшчэ ведаць, што у Марысе ёсць сястра Анеля, і Анеля і Фелікс Яхмін пакахалі адно аднаго, і перад самай апошняй бітвай, папярэднія бітвы былі паспяховыя, але перад самай апошняй бітвай Анеля перадае запіску, якую не паспяваюць прачытаць, запіску брату. Пасланец перадае запіску брату, брат у апошняе імгненне свайго жыцця, вот это самы напружаны момант, перакідвае запіску Ягміну, але і Ягмін не паспявае яе прачытаць. І такі, у мяне нават цяпер мурашкі па скуры, такі момант, калі сястра напісала брату апошняе слова, якое ён і не прачытаў, і ніхто яго не прачытаў, і толькі званочкі вызвоньваюць жалобную малітву, і толькі кветкі шыпшыны падаюць пялёсткамі на гэтую магілу. Такая вось казка, міф і біблейская гісторыя адначасова, але давайте перайдзем да яшчэ аднаго героя гэтай гісторыі, да Рамуальда Траўгута, і як Эліза Ажэшка праз гэты вобраз стварае хімеру таксама. Тут увогуле атрымліваецца так, што праз старажытнагрэчаскія міфы і гісторыю старажытнага Рыма Эліза Ажэшка гларыфікуе паўстанне само, а праз біблейскія вобразы, праз біблейскія сцэны, праз біблейскія параўнанні яна гларыфікуе саміх паўстанцаў. Як ёй гэта ўдаецца на прыкладзе Рамуальда Траўгута, яна апісвае яго як чалавека святога імя. Запісвае гэта імя Рамуальд Траўгут і тлумачыць дуб ветру, але Эліза Ажэшка тлумачыць нам, чытачам, чаму гэты чалавек святога імя? Таму што ён пакінуў сям'ю, жонку, дзяцей, сваю зямлю, сядзібу сваю ўласную зямлю, і пайшоў, узваліўшы крыж свайго народа, пайшоў для таго, каб вывесці гэты народ да лепшага будучыні, пайшоў за слупом вогненным. І мы тут успамінаем і Евангелле, мы успамінаем Хрыста, які узваліў на сябе крыж і панёс яго, і не далей, як у наступным сказе, мы чытаем пра слуп вогненны, мы ўспамінаем ужо стары запавет, а не новы. Мы ўспамінаем шлях Маісея з пустыні, мы ўспамінаем, як ён ішоў за слупом вогненным, таму што Гасподзь ішоў перад ім днём у агністым воблаку, а ноччу у слупе агню, у слупе вогненным. Тут адразу таксама два параўнанні, і ўжо ў наступным сказе
Эліза Ажэшка апісвае Рамуальда Траўгута як самага звычайнага чалавека, апісвае яго гэтую маршчыну, якая перасекла твар, якую мы памятаем ужо па навеле Яны, гэтую нібы выпаленую агнём, які гарэў у галаве гэтага чалавека, у яго думках, у яго розуме. І вось гэта ўсё, я паўтаруся, стварае хімеру, але мы ведаем, што Рамуальд Траўгут самы звычайны чалавек. І калі мы цяпер, гэта чытачы, якія толькі атрымалі магчымасць прачытаць гэты твор, можа быць, яны не так, скажам так, не было Вікіпедыі і іншых крыніц, з якіх можна было прачытаць тое-сёе пра Рамуальда Траўгута. Што неабазнаны чалавек, вось зараз загугліўшы Рамуальд Траўгут, што ён прачытае? Ён прачытае пра чалавека, які служыў у царскім войску у канцы 50-х, 1850-х гадоў ён пакінуў гэтую службу. Мы прачытаем, што ў 59-м годзе у яго памерлі дзеці, што памерла жонка, што уявіце сабе 59-й, па некаторых крыніцах 60-й год, да? А ў 61-м у яго з'яўляецца дзіця ад другога шлюбу, а шлюб гэты заключаецца ў 62-м. Вось калі мы ўсё гэта чытаем, мы разумеем, што Рамуальд Траўгут абсалютна не святы чалавек, прынамсі ў нашым разуменні, і у сваім свецкім жыцці гэта можа быць нават і, як тут сказаць, не вельмі маральна высокага ўзроўню чалавек, няхай прабачаць мяне траўгутазнаўцы або тыя, хто паважае і вывучае яго жыццё, але вось такі гэты чалавек самы звычайны. Але Эліза Ажэшка, яна шчыра яго гларыфікуе, абсалютна шчыра. Яна мела магчымасць бачыць яго некалькі разоў, сустракалася з ім, слухала яго ў доме Яна Жука. Яна ратавала яго некалькі разоў, хаваючы яго ў сваім садзе, ў сядзібе ў Людвінаве. Яна, ўрэшце рэшт, пад пагрозай смерці ці пакарання ці Сібіры вывезла яго да мяжы, каб выратаваць яго. І Эдмунд Янкоўскі, паўтару гэтую думку, я яе ўжо прамаўляла ў некаторых лекцыях, ён выказвае такое меркаванне, што калі б не Эліза Ажэшка, то імя Рамуальда Траўгута увогуле не было б такім вядомым, прынамсі ён не быў бы там вядомы як кіраўнік вось гэтага атрада, таму што хто ведае, як склаўся б лёс, калі б не Эліза Ажэшка. Дарэчы, калі мы гаварылі у першай частцы пра навелу Яны і пра атрад Ліліва, пра Яна Эдварда Ваньковіча, то ёсць такая ў некаторых крыніцах інфармацыя, што і Яна Эдварда Ваньковіча Эліза Ажэшка таксама дапамагла правесці да мяжы, каб ён трапіў на тэрыторыю Галіцыі і такім чынам таксама выратаваўся для далейшых дзеянняў і для дзеянняў у паўстанні і для далейшага свайго жыцця. То бок гісторыя з ратаваннем Рамуальда Траўгута не адзіная. Ёсць меркаванне, выказвалі яго некаторыя даследчыкі, праўда, вусна, я ў пісьмовых крыніцах не сустракала, тым не менш, напэўна, можна агучыць, што Эліза Ажэшка была закаханая ў Рамуальда Траўгута. Гэта можа быць спрэчнае ўсё ж такі пытанне, калі што лічыць закаханасцю увогуле, што лічыць каханнем. Так, яна проста малілася на гэтага чалавека, як на правадыра, як на камандзіра гэтага атрада, як на кіраўніка гэтай групы у паўстанні. Яна вельмі паважала яго вайсковую тактыку, яго
сур'ёзнасць, з якой ён падыходзіў да кіравання атрадаў. Гэта апісана ў навеле «Яны» адразу, калі самы звычайны голас з такімі вуснамі ледзь не жаночымі прамаўляе словы абсалютна камандныя. Калі ўжо прынята рашэнне, што ён кіраўнік атрада, значыць, ён ужо прымае абсалютна іншы тон. Гэты тон рэзка мяняецца, і рэзка мяняецца яго лінія паводзін. Ён ужо камандзір, і ніхто не смее яму пярэчыць, і пры гэтым гэта камандзір добры, камандзір думаючы, камандзір шчыры перад сваімі падначаленымі. Такім чынам Эліза Ажэшка бачыць у ім такі вобраз вельмі светлы, што дазваляе ёй правесці яго праз гэтую лінію святасці. Битва, конечно, завершается поражением, и таким чином у лесе узникае курган, званочки вызвоніваюць на працягу 50 гадоў. На працягу 50 гадоў шыпшына асыпае сваімі пялёсткамі гэты курган, і я недарэмна ўжо трэці раз за гэтую кароткую лекцыю прамаўляю гэта ледзь не слова ў слова, таму што так прамаўляецца і ў творы, гэта па-першае, а па-другое, я цяпер хачу давесці чытачу сваё бачанне, сваю думку пра гэтую навелу, што убачыла асабіста я. Тут узнікла яшчэ адна хімера, звязаная з часам. Тут ёсць не адна і не дзве лініі часу, як можна было б ведаць, можна было б убачыць ад першага прачытання. Мы бачым адразу дзве лініі часу. Першая лінія часу – гэта вось ён вецер, вось ён лес, лес распавядае ветру пра тое, што адбывалася тут. Другая лінія часу – гэта той час, калі гэта ўсё адбывалася, то есть гэта ўспамін лесу пра тыя падзеі. Але ёсць яшчэ адна лінія часу, асабістая ажэшкінская лінія часу. Я зараз паспрабую растлумачыць, у чым тут захвастка. Мы памятаем, у якім годзе Эліза Ажэшка напісала навелу «Глорія Віктіс». Гэта самая першая па напісанні, самая першая навела, хаця яна, паўтаруся, замыкае кнігу, зборнік «Глорія Віктіс». Гэта быў 1888 год. Яна напісала гэта менавіта ў год 25-годдзя паўстання, і, канешне, гэты твор не быў друкаваны, а потым ужо ў 20-м стагоддзі, у 1907-1908 дапісваліся астатнія творы. Але калі чытаеш, я адступлюся трохі ад асноўнай думкі, калі чытаеш, то не бачыш, што гэта пісалася з прамежкам, палічыце, у амаль 20 гадоў. Дык вось год напісання 1888. Ад паўстання прайшло 25 гадоў. Эліза Ажэшка піша пра 50 гадоў, якія прайшлі ад моманту гэтай бітвы, таму што 50 гадоў званочкі вызвоніваюць, 50 гадоў шыпшына сыпле свае пялёсткі на гэты курган. І вецер не быў на гэтай зямлі таксама 50 гадоў. Дык калі ён не быў 50 гадоў, то ён павінен быў адляцець адсюль у той момант, у момант гэтай бітвы. Ну, ці прынамсі літаральна напярэдадні. Вельмі дзіўна. Калі чытач гэта заўважае, як я гэта заўважыла, вот эту такую нейкую нестыковачку, ведаючы год напісання 1888, ведаючы год паўстання 1863, што чытач пачынае рабіць? Ён пачынае займацца арыфметыкай, ён пачынае вылічваць, прычым тут 50, чаму 50? Ну, можна ж проста абстрактна напісаць, вот мы доўгія дзесяцігоддзі там і гэтак далей. Або калі ўжо 50, то павінна быць нейкая ў гэтым логіка. Эліза Ажэшка піша праз 25 гадоў пра тое, што прайшло 50 гадоў. Добра, давайце далучым да 63-го года 50. Што мы атрымліваем?
лёгкімі арыфметычнымі падлікамі, 1913, які яшчэ не адбыўся, які ўвогуле на жыццё Элізы Ажэшкі і не прыпадзе. Што мы маглі б адлічваць ад 63-го года 50 гадоў. Напрыклад, вецер даўно-даўно да паўстання задоўга да гэтага адляцеў, а нядаўна ён прыляцеў, і толькі адбылося гэтае паўстанне, толькі гэты курганок насыпаны. Ну, але тут гэта пярэчыць той версіі, што і Шыпшына 50 гадоў свае пялёсткі кідае на гэтую магілу, і званочкі 50 гадоў. І гэтыя 50, 50, 50 увесь час паўтараюцца ў гэтай навеле. Трэба палічыць яшчэ колькі разоў гэта. Чаму 50? Якія абставіны, якія матывы у пісьменніцы менавіта пра 50 гадоў гаварыць, да яшчэ пішучы да 25-годдзя паўстання? Тут трэба ведаць, я, канешне, не адказваю за Элізу Ажэшку. У яе былі нейкія, хто яе ведае, якія саабражэнні на гэты конт. Але я пачала ўспамінаць яе жыццё і што у яе жыцці магло быць звязана з гэтай лічбай 50, калі яе прычапіць да 63-го года або да 1888 года. І адзіная выснова, якую я зрабіла з гэтых сваіх разважанняў і з гэтых усіх пошукаў, адзіны варыянт адказу, які ўзнік у мяне, гэта адняць 50 гадоў ад 1888 года і атрымаць 1838 год. Ні з чым у гісторыі, нейкім такім асаблівым, вельмі яркім, адметным у гісторыі гэтай зямлі, літоўскага палесся, гісторыі зямлі радзімай Элізы Ажэшкі, гэта не звязана. Але гэта год нараджэння старэйшай сястры Элізы Ажэшкі, Клемянціны Паўлоўскай. 1838 год яе нараджэння. Старэйшая сястра, старэйшая на 3 гады за Элізу Альжбету Паўлоўскую, якая пражыла толькі 12 ці 13 гадоў, мы не ведаем, споўнілася ёй 13, ці яшчэ не споўнілася, ці яшчэ было толькі 12. І вось на 1888 год ёй павінна споўніцца 50, павінна было б споўніцца 50 гадоў. Эліза Ажэшка не раз у сваіх успамінах, якія яна пісала і для свайго сябра варшаўскага Леапольда Меета, і для французскага выдання «Ревю», і у іншых розных успамінах, проста пісаных і для сябе, і ў лістах да Аўрэлія Драгашэўскага, яна вельмі часта ўспамінае, як яны ў дзяцінстве з сястрой марылі змагацца за нейкую ідэю, як яны спрабавалі сябе загартоўваць, як яны адмаўляліся ад нечага вельмі-вельмі смачнага, што яны вельмі-вельмі любілі. Уявіце сабе, маленькія дзяўчынкі, якія любяць салодкае, яны і ўвогуле любяць нейкія іншыя стравы, не толькі салодкае, як яны мужна адмаўляюцца ад гэтага, наслухаўшыся ад бабкі Альжбеты Каменскай пра Касцюшку, пра Стэфана Баторыя, пра іншых герояў, якія ў польскай гісторыі засведчаны былі, як гэтыя дзве дзяўчынкі адмаўляюць сабе у тым, што ім хочацца, гаворачы дарослым, што яны гэта ўжо проста разлюбілі, або не хочацца, або яшчэ нейкія прычыны, і терпяць. Калі чытаеш, ведаючы гэтыя ўспаміны з рэальнага жыцця гэтых дзвюх дзяўчынак, чытаеш у навеле Гекуба, гэта тэма нашай другой будзе лекцыі, у навеле Гекуба чытаеш развагі двух брацікаў, якія збеглі з дому і таксама падаліся ў паўстанцы, як яны разважаюць, а памятаеш, што Кацярына Сабеская гаварыла, а памятаеш, там яны ўспамінаюць адзін аднаму прыклады з гісторыі, сварацца
спраўляцца адзін з адным, дахопіць табе ўжо прыкладаў з гісторыі. І яны таксама, хлеб яны не ўзялі, адзін забыўся, другі кажа, нічога, мы ж за ідэю, мы ж за айчыну, мы ж героі, што такое пагаладаць? Гэта ж нічога, а самі маленькія, кволенькія, слабенькія. Вось, мне здаецца, гэты эпізод яна спісвала з сябе і сваёй сястры. Мне прыгадаліся і яе ўспаміны пра тое, як яны узводзілі помнікі, то Стэфану Баторыю, то Чарнецкаму, то яшчэ якімсьці героям, як яны награмаждалі крэслы, нейкія шкатулачкі, нейкае такое ўсё, каб узвесці помнік, як яны гулялі ў пахаванні, як адна адной перадавала булаву, а Эліза, дарэчы, іграла ролю паміраючай, і вось калі яна ўжо памерла, і яна сама піша, калі я ўжо памерла, тады ўжо мы пачалі ўзводзіць помнік героям. Вось, успомніўшы гэта ўсё, як яны з сястрой хацелі вот гэтага змагання за агульную ідэю. А вось гэтая ж ідэя, якая перарасла, рэалізавалася ў паўстанні 1863 года, яна ж яшчэ з 1830-х гадоў, яна яшчэ і з ранейшых гадоў, яна яшчэ і з канца 18-го стагоддзя гэта ўсё панавала. І ў доме Паўлоўскіх, ды яшчэ з такой бабкай, Альжбетай Каменскай, бабкай па матчынай лініі, якая успамінае героя, успамінае, расказвае гісторыю сваёй радзімы як нейкую незвычайную чароўную казку і сапраўднасць, і казку два ў адным. Пры такой маме, якая была у Элізы Ажэшкі, мама, якая таксама такая рэвалюцыйна настроеная, можна сказаць, усё жыццё была, пры такой памяці пра бацьку Бенедикта Паўлоўскага, адваката, які таксама змагаўся заўсёды быў на баку бедных, заўсёды за справядлівасць, за праўду і гэтак далей. Успомніўшы, як бабка, падводзячы маленькую Альжбету, Элізу, Зюню да партрэта бацькі, наказвала ёй толькі, калі ласка, будь такой, як ён, будь як ён. Яна была падобная знешне на бацьку, чаму Эліза не была прыгожай, таму што яна мужчынскага такога твару, яна выліты бацька. Усё гэта успомніўшы, нельга не дапусціць, напэўна, думкі, каб Эліза Ажэшка не прысвяціла гэты свой цыкл Глорія Вікціс яшчэ і сваёй сястры, не зрабіўшы гэтага прысвячэння яўна. Але пішучы гэты твор, гэту ключавую навелу ўсяго цыкла Глорія Вікціс, яна ж яшчэ не ведае, што гэта выльецца ў цыкл. Увогуле цыкл павінен быў быць іншым, і іншыя творы для яго пісаліся праз некалькі гадоў. Яшчэ ў 19 стагоддзі цыкл павінен быў называцца «Пасля буры», і гэта былі іншыя творы. Але вось Глорія Вікціс, напісаная ў 88-м, праз 20 гадоў, дала штуршок да таго, каб напісаць яшчэ 4 навелы, якія ўвайшлі ў аднайменны цыкл, які, дарэчы, спачатку Эліза Ажэшка хацела назваць 1863, але па цэнзурных, канечне, меркаваннях была іншая назва. Вось гэты твор, напісаны ў 88-м да 50-годдзя Клементіны Паўлоўскай, не мог не быць прысвечаны ёй і памяці пра яе, і вось гэтым светлым і гераічным, гульнёва гераічным, але тым не менш гераічным учынкам гэтых дзвюх сястрычак. Вось так я расчытала вось гэтае 50-годдзе лятання ветру па свеце і вяртанне праз 50 гадоў. І вось такую трэцюю стужку часу я заўважыла накладзеную на гэтыя дзве стужкі, якія заўважаюцца любым чытачом. Навела Глорія Вікціс пададзена ў нас у тэме лекцыі як міф. Тым не менш, я паўтаруся, што гэта не проста міф, гэта адначасова фантастычная казка, міф, легенда, біблейская гісторыя
і абсалютна рэальная гісторыя рэальнага чалавечага подзвігу. І вось яшчэ, вяртаючыся да вобразу Рамуальда Траўгута, Эліза Ажэшка яго падае і святым чалавекам, і тут і хрысціянства, і стары запавет, але ёсць яшчэ эпізод, дзе яна параўноўвае яго з Леанідам, які павёў за сабою спартанцаў, і Ажэшка так параўнанне гэта выбудоўвае, што Рамуальд Траўгут у яе большы герой, чым Леанідас. Таму што Эліза Ажэшка задаецца пытаннем, ці ведаў Леанід пра тое, што калі ён засыпле трупамі свайго атрада фермапільскую цясніну, то нага ворага, нага няволі ніколі ўжо больш не кранецца грэчаскай зямлі. Калі ён верыў у гэта, то лёгка, піша Эліза Ажэшка, лёгка было яму засыпаць трупамі свайго атрада гэтую цясніну і сябе самога накласці на гэтую цясніну пячаткай. А наступным сказам пра Рамуальда Траўгута: гэты не ведаў, не верыў, гэты ведаў, што за вось гэтымі днямі змагання зноў надыдзе цёмная ноч. І не верачы у перамогу, ён усё роўна вёў свой атрад, ён усё роўна вёў сваіх людзей да здзяйснення ідэі. І вось гэтая вера Леанідаса і нявер'е Траўгута. Тут не пра нявер'е размова, тут размова пра тое, што яны ўсе ішлі ў гэтае паўстанне, у гэтыя бітвы, ішлі верачы, канешне, спадзяючыся на тое, што іх справа пераможа, верачы свята ў правату сваёй справы. Але гэта была ахвяра большая, чым ахвяра. Большая, чым ахвяра ў поўным разуменні сэнсу гэтага слова, таму што адна справа ахвяраваць дзеля канкрэтнага выніку, які гарантаваны. Іншая справа ахвяраваць дзеля выніку, які гарантаваны на 1%. Вось так Эліза Ажэшка прадстаўляе яшчэ Рамуальда Траўгута. Яе вера ў яго, яе любоў да гэтага чалавека, як да правадыра, падаецца тут бясконцай. Ну і мы павінны, канешне, закрануць сутнасць самой назвы Глорія Віктіс. Усім вядомы яшчэ з такіх старажытных часоў выраз В. Віктіс, гора пераможаным. І мы цяпер, не думаючы, доўга не думаючы і глыбока не задумваючыся, кідаем так безразважліва: пераможцаў, маўляў, не судзяць. А варта было б задумвацца. І Эліза Ажэшка абвяргае гэтую нейкую дзіўную звярыную ісціну. Тут таксама такая паралель з гэтымі вобразамі льва і ягняты, якія выводзяцца ў Глоріі Віктіс. Яна абвяргае гэтую сумніўную ісціну, што галоўнае быць пераможцам, і неважна, якім коштам дастаецца перамога і ў якой справе, дзеля якой ідэі адбывалася гэтая бітва, у якой ты атрымаў перамогу, што пераможаным можа спявацца слава.